Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Як мы вам і абяцалі, прыемна ізноўку пабачыцца ў нашай студыі людзі, якія і нам таксама і нашим супрацоўнікам і нашай сям'і дапамаглі вельмі шмат. Як і шмат хто з беларусаў таксама можа гэта сказаць гэтым вось выдатным людзям, якія сёння прыйшлі до нас у студыю. А гэта кіраўніца аддзела прававой дапамогі Цэнтра беларускай салідарнасці Вольга Добравольская. Прывітанне, Вольга. Ну і прэс-сакратар Цэнтра беларускай салідарнасці Антось Жукаў. Вольга, як вось час, ну так, неаднакротны ўжо госць нашай студыі, і Антось чалавек, які заўсёды быў дзесьці там за дзвярыма, нябачна, але насамрэч вельмі шмат робіць для цэнтра, для прасоўвання, для яго працы. І па-першае, чаго хочу пачаць, гэта павіншаваць Цэнтр беларускай салідарнасці, вас асабіста і ўсю вашу каманду, якая стаіць за гэтымі 3 літарамі ЦБС, з днём народзінаў, які вось будзе фактычна праз 2 дні. 7 верасня, так. Дзякуй вялікі. 7 верасня. Давайте, может быть, трошечку вернемся ў гісторыю. 4 гады, зразумела, да якога, да чаго прывязана, але як узнікла ідэя, як нарадзілася, хто стаяў за гэтай ідэяй, як ввогуле стварыўся Цэнтр беларускай салідарнасці? Вольга, что вы один на одного показываете? Но вы можете один... Я на галоўны старажыл нашага цэнтру, таму я наведаю усе дэталі, так. Ну, думаю, тэхнічныя дэталі я табе тут застаўлю. А ты эмоцыйныя такія. Так. Ну, давай. Ну, бо для мяне Цэнтр беларускай салідарнасці пачынаўся з таго, што у Беларусі былі пратэсты, і мы разумелі ўжо, што ёсць людзі, якія былі ў турмах, і вось яны вызваляюцца і будуць з'язджаць з Беларусі. Гэта не былі для мяне. Калі это вот у цябе вот асабіста, ну і ты, хто, можа быць, у той момант быў побач з табой, з'явілася это разуменне, что так вот будзе, што будзе такая патрэба? Мы былі на сустрэчы у амбудсмена польскага, тады яшчэ гэта быў зараз міністр юстыцыі, тады гэта быў Адам Боднар, зараз генеральны прокурор і міністр юстыцыі, які запрасіў беларускую дыаспору. Я тады працавала ў іншай арганізацыі, але мяне запрасілі як беларуску, даволі вядомую ўжо, якая дапамагае мігрантам у Польшчы, каб параіцца, што мы будзем рабіць. Я тады яшчэ была на такой хвалі, што мы пераможам, зараз усё будзе добра і гэта скончыцца добра, так мы пераможам, але, на жаль, яны прынеслі нейкія статыстыкі з нашага улюбленага управлення па справах іншаземцаў, у якіх было ўжо распісаны сцэнарый беларускіх пратэстаў, і там не было аніводнага сцэнарыя, што мы пераможам. Нішто сабе. То есть вот так. Мы ўсе яшчэ в канцы жніўня, на пачатку верасня верылі ў тое, што ну калі не заўтра, то там праз 2 месяцы, а тут ужо былі такія і негатыўныя сцэнары? Так, я з гэтым не пагаджалася. Я памятаю, што я размаўляла з прэзідэнтам кансорцыуму міграцыйнага Вітальдам Клаусам, ён таксама прафесар в ашродку бадання над міграцыямі на універсітэце варшавскім, і ён сказаў, што Вольга, калі ласачка, рыхтуйцеся да таго, што людзі будуць прыязджаць і атрымліваць міжнародную ахову. Я тады кажу, што я, канешне ж, цябе вельмі паважаю, але я з табой не пагаджаюся. І ён тады сказаў, што але вы падрыхтуйцеся, калі ласка. І мы пачалі гэту падрыхтоўку, мы тады падрыхтавалі падручнікі і пачалі такую супрацу з офісам, там розныя рэчы рабілі для беларусаў. Ольга, можна я пераб'ю? Вы ж ўсё ж такі у такім вот, скажем так, чалавек, які ў прынцыпе ведае палітычную гісторыю, як яна развівалася, што было, і гэта можа быць той, хто ўпершыню там у 20-м годзе, ну як кажуць, прачнуўся, той думаў, што вот яно так упершыню там і там збіваюць пратэстоўцаў, і людзі з'язджаюць, і рэпрэсіі, і гэтак далей. Але ж мы ведаем, што рэпрэсіі былі і ў папярэднія гады, і ў папярэднія гады былі палітычныя эмігранты, яны прыязджалі і прасілі альбо палітычнага уцякацтва, альбо там прытулку, альбо яшчэ што-небудзь. То есть, ну, заўсёды было. То есть, і вы гэта ведалі, але маштаб маглі ўявіць? Не, такіх
таких пратэстаў я не магла ўявіць. Я з'ехала з Беларусі ў 2010 годзе па праграме Каліноўскага паводле таксама рэпрэсіяў. Я ўжо першы раз была затрымана ў 14 гадоў, пазней у 16, пазней у 17 гадоў, таму мне ўжо была свая такая гісторыя вельмі вялікая, але такіх пратэстаў я уначы, я памятаю, што я прыходзіла з працы, я ўначы праглядала навіны, і я думала, божа, што адбываецца? Я вельмі была ўдзячная людзям, якія выходзілі. Для мяне гэта было просто, я не думала, што гэта скончыцца так вялікімі такімі рэпрэсіямі жудаснымі, якія мы потым ужо даведаліся пра іх і пра катаванні ў турмах і так далей. Але мы рыхтаваліся, але мы не ведалі, як гэта будзе. Я да чаго і кажу, што рыхтаваліся, было разуменне, што як і пасля ўсіх пратэстаў, будзе 10, 20, 100, 200. А не 300 тысяч. Вот такое можна было падрыхтавацца да такога? Не, я была адзінай юрысткай, і таксама са мной была Алеся Пажытак, якая працавала тады на інфаліне, яна беларуская юрыстка, і прыйшла таксама ў Цэнтр беларускай салідарнасці, і калі у кастрычніку праз нас прайшло 100 людзей, мы зразумелі, што трэба пашырацца, трэба шукаць працаўнікоў, і трэба таксама нам з ініцыятывы ператварацца ўжо ў нейкую арганізацыю праваабарончую, таму што мы просто ўжо не паспявалі. У мяне былі такія сітуацыі, калі у мяне было 20-30 кансультацыяў працягом, не ведаю, некалькі гадзінаў, людзі просто прыходзілі, і мы адразу іх кансультавалі, і у мяне першы раз у жыцці было такое, што я не памятала, каго я кансультавала. Адзін з іх быў Юры Рававы, якога я кансультавала, а потым ён стаў маім кліентам, ужо я вяла яго справу, але калі я пабачыла яго другі раз, я думаю, а я тебе кансультавала, я тебе не памятаю. Мы зараз часта над гэтым смеемся, што я яго не пазнала ўжо другі раз. Так, і мне здаецца, вельмі важна, насамрэч, што не толькі, напрыклад, такія ініцыятывы, як рабочы рух, так, мы дапамагалі шмат легалізавацца, так, атрымаць міжнародную ахову людзям, але таксама адзін з першых нашых кліентаў, гэта Андрей Астапович, быў пра гэта мы ўжо таксама калісьці казалі, што ён прыехаў літаральна ўсю Польшу, быў на вакзале, не ведаў, што рабіць, і нашы юрысты, яны дапамаглі яму. І мне здаецца, гэта вельмі класная у сэнсе таго, што наша дапамога, яна таксама паспрыяла таму, каб іншыя беларускія арганізацыі тут маглі ўзнікнуць і існаваць. Але я ўсё ж таки вярнуся трошку ў гісторыю да стварэння ў тым сэнсе, то есть атрымліваецца, што ідэю там і апавялі вам пра неабходнасць стварэння вот такой вот структуры, в прынцыпе, польскі бок. Але як ці была магчыма, в сэнсе, ці была падтрымка, на якой базе, вот і што далей? То есть вот вам прынеслі, сказалі, вот такія сцэнары, Вольга, рыхтуйцеся. Ольга, хорошо, я рыхтуюся. І што? А як рыхтаваць? Дзе вот гэтых людзей прымаць? Вот як далей гэта ўсё это развівалася? Для мяне гэта было так, што да мяне патэлефанаваў Уладзь Кобец, які ўжо ведаў, бо ён сам уцякаў з Беларусі калісьці, і ўжо ведаў, што юрыдычная дапамога вельмі патрэбная. Ён запрасіў мяне і спытаўся, ці я была б гатовая ўтварыць такі аддзел прававой дапамогі на базе Цэнтра беларускай салідарнасці, бо тады яшчэ 14 арганізацыяў яны хацелі ўтварыць такую арганізацыю, як Цэнтр беларускай салідарнасці. З намі былі і беларускі маладзёвы хаб, і беларускі свабодны. І шмат беларускіх ініцыятываў. Так, BuyHelp, напрыклад, і так далей. Ужо падышлі да рэгістрацыі толькі 3, але вельмі шмат было ініцыятываў, якія хацелі дапамагаць, і гэта была і псіхалагічная дапамога, і юрыдычная, і розныя іншыя. Але мы больш ужо пры рэгістрацыі сканцэнтраваліся на юрыдычнай дапамозе найперш, і гэта было так, што Уладзь дамовіўся з іншай арганізацыяй беларускай, яны прасілі яе не называць, бо мы некалькі разоў ужо называлі, але яны не хочуць прызнання экстрэмісцкімі, таму
не будем называть, і мы у іх просто ў офісе кансультавалі. Я памятаю, што вельмі шмат маіх кансультацыях адбывалася ў кухні, напрыклад, калі людзі прыходзілі і не было месяца, мы просто кансультавалі людзей у іх, а пазней ужо уладзь. Я думаю, што першая падзяка для яго, ён знайшоў для нас і магчымасці атрымаць будынак, які зараз офіс, які мы маем, і таксама першы грант, але мы яго атрымалі, я думаю, у лістападзе толькі. То бок першыя месяцы гэта была праца валанцёрская. У нас было больш за 150 валанцёраў, якія дапамагалі. Я праводзіла трэнінгі, што такое міжнародная ахова, бо тады гэты інструмент не быў такі папулярны сярод беларусаў. І да нас далучаліся ўсе ахвочыя. І дадам трошкі, што таксама вельмі важна, на мой погляд, падкрэсліць, што на самом пачатку нам таксама дапамагаў беларускі бізнес. І гэта было насамрэч так неверагодна, таму што заўсёды бізнес баяўся удзельнічаць у любых палітычных ініцыятывах, ну, хоць неяк звязаных з палітыкай. Беларускі бізнес, які ўжо з'ехаў, ці які яшчэ заставаўся ў Беларусі? Не ведаюць, можам пра гэта казаць. Зразумела. Значит, і той, і той. Але так, гэта была, ну, сапраўды вельмі важная падтрымка на самым пачатку, таму што ты не можаш просто прыйсці да донара з вуліцы і так сказаць: вось, все, дайце нам, калі ласка, грошы. Ну, то бок у арганізацыі ўсё ж таки павінна быць некая гісторыя, рэгістрацыя і так далей, і так далей. То бок на самым пачатку гэта дапамога была для нас, ну, просто вельмі важная. Як потым, які самы пікавы быў час? Іх было шмат. Іх было шмат, але... Я чакаў, што ты скажаш, што ён і не закончыўся на піку. Ён трошкі скончыўся, таму што ў нас ужо разбудаваная каманда, мы арганізаваная праца, і так, да нас заўсёды вельмі шмат зваротаў, 50 мінімум у дзень, і таксама не менш, чым 1000 кансультацыяў у месяц праводзіцца, але... Я думаю, что просто на пачатку мы не былі падрыхтаваны. Ну, мы думалі, што там 7 кансультацый ў дзень, штосьці такое, але гэта было просто, гэта была лавіна. Алеся адчыняла офіс роўна ў 10, і мы выходзілі з ёй у 23 альбо пазней. То бок гэта быў увесь дзень, мы кансультавалі. То бок мы ішлі дадому спаць, пазней яна прыходзіла, бо ў мяне была таксама праца яшчэ. У асацыяцыі прававой інтэрвенцыі я шла да працы, а пасля працы шла да ЦБС кансультаваць людзей, і так было здесь так з 3 месяцы, калі мы просто вось з раніцы да вечара мы былі увесь час в офісе. Ну, там быў у іх поўны такі all-inclusive, яны маглі просто накарміць людзей, бо яны прыязджалі, былі разгубленыя, пасадзіць на таксоўку за свае грошы. Ну, гэта, ну, сапраўды, першыя месяцы была некая неверагодная праца. І пра другі пік я таксама скажу, ну, мне здаецца, ўсё ж такі іх было 2 такіх вялікіх, то бок это, вось, вядома, там 20-й год і там пачатак 21-го, і потым гэта, канешне, 22-й, пачатак вайны. Вось, мы, здаецца, у сакавіку месяцы зарабілі 2500 кансультацый літаральна там за месяц, і інфалінія працавала, мне здаецца, ну, уначы, так, 24 гадзіны. Таксама юрысткі таксама у нас такія дэжуры былі, і мы ўначы прымалі тэлефоны ад людзей, ад беларусаў, якія знаходзяцца ва ўкраіне і хочуць выехаць. Ну і часта гэта была такая псіхалагічная кансультацыя, не юрыдычная, таму што чалавек адзін, напрыклад, дома, ён пад ракетнымі абстрэламі, і ён не ведае, што яму рабіць, і пытанне яго, як выехаць, але ж ты размаўляеш з ім пра тое, што ўсё будзе добра, і заўтра ўсё скончыцца, і вы зможаце выехаць, а мы вам дапаможам. То бок такая трошкі дапамога ў эвакуацыі. Таму, ну, так, можна сказаць, што гэта быў жудасны час для нас. Яшчэ вельмі з заканадаўствам было не вельмі зразумела, якое заканадаўства будзе для беларусаў, і все на нас кідаліся, што скажыце, што рабіць, скажыце, што рабіць, а мы не ведаем, што рабіць. І ну, гэта быў вельмі цяжкі такі час псіхалагічна для нас усіх. У які момант ваши
кампетэнцыі пашырыліся. Я што маю на увазе? Безумоўна, вы пачыналі, вось як вы кажаце, спачатку як такі вот цэнтр для юрыдычнай кансультацыі, для дапамогі людзям там юрыдычна, там легальна неяк там сарыентавацца і ўсё такое. Но калі вось мы, да прыкладу, прыехалі ў 21 годзе летом, у канцы лета 21 года сюды, то ну как бы там з пытаннямі юрыдычныя, легальныя, дзякуй Богу, там было ўсё нормально, але вы былі першая арганізацыя, якая мы там думалі, куды дзіцё прыстроіць. Што рабіць, дзе, вот як тут сацыялізацыі, хаця б трошку, каб вот не сядзела ў 4 сценах адна, пакуль вот вырваная свайго. Першае, што прыйшло, паведамленне, цэнтр беларускай салідарнасці. Ідзіце туды, там ёсць і гурткі, там ёсць і нейкія актыўнасці, там ёсць і праца з дзецьмі, там і псіхалагічная дапамога, і ўсё, што заўгодна. Як вы перайшлі ад чыста юрыдычнай кансультацыі па практычных момантах да вось такой шырокай дзейнасці? Ну, я бы тут, канешне, адзначыў нашу дырэктарку школы для дзяцей Хелену Недзевецку. Яна, гэта, мне здаецца, ну, цалкам была яе такая ідэя, яна вось гэта прасоўвала. Шмат хто з людзей ёй казаў, ну, каму гэта патрэбна? Ну, навошта гэта школа? Як бы, ну, займайцеся, ну, і ўсё. Як бы на школу складана знайсці грош. Вось, шмат было такіх, памятаю, негатыўных каментароў, але яна прасоўвала гэтую ідэю, і у нас атрымалася. То бок на пачатку гэта былі зусім невялічкія групы. Зараз ужо ў школе займаецца каля 190 дзетак з Беларусі і каля 60 дзетак з Украіны таксама. Вельмі шмат зараз такіх дадатковых заняткаў. Гэта і замежныя мовы, маляванне, лепка з гліны, настольныя гульні. Не так даўно нам амбасада Фландрыі падарыла гэты тэнісны стол, і цяпер яны могуць гуляць яшчэ там. Таксама працуем з дзеткамі, у якіх ёсць складанасці. Напрыклад, зараз ёсць заняткі для дзяцей з аўтызмам. Працуе таксама дзіцячы псіхолог, які так дае кансультацыі дзеткам, і насамрэч гэта вельмі складана знайсці ў Варшаве дзіцячага псіхолага, які б добра размаўляў па-руску, па-беларуску, ну, каб дзіцё просто магло яму адкрыцца і, ну, прапрацаваць нейкія такія праблемы. Таму гэта вялізная насамрэч праца і Хелены, і нашых настаўнікаў. Таксама у нас тэатральныя заняткі праводзяцца ў школе. Рыхтуем, таксама дапамагаем рыхтавацца да экзамена 8-класісты. Вось гэта такі вельмі важны экзамен тут у Польшы для дзяцей, і зразумела, калі дзеці пераязджаюць, і яны, ну, толькі пачынаюць як бы вучыцца тут у польскай школе, то ім нашмат складаней, чым дзеткам, якія, ну, тут вучыліся ўвесь час. І таму вельмі важная таксама такая падтрымка, падрыхтаваць іх, каб яны потым маглі паступіць у добрыя установы і атрымаць тут у Польшы добрую адукацыю. Гэта такі ўклад у нашу будучыню, мне здаецца. Калі падводзіць, можа быць, нейкія пэўныя вынікі працы за гэтыя 4 гады, ну я так не ведаю, відаць, у Антося будзе больш звестак, ці падлічана там, я не ведаю, колькі людзей праз вас прайшло, колькі кансультацый, колькі дзяцей, там колькі всяго, карацей кажучы, давай вот это вот. Доставай рулон. Спіс. Окей. Добра. Калі мы кажам пра юрыдычныя кансультацыі, то уявіце сабе стадыён Дынама. Цяпер паспрабуйце уявіць 2 стадыёны Дынама. І все адно туды все гэтыя людзі не змесцяцца. То бок, наколькі я ведаю, у нас больш за 60 тысяч уже. Уже 60 тысяч, так. Больш за 60 тысяч кансультацый. Гэта 3 стадыёны Дынама ў Мінску. І кожнаму з гэтых людзей мы дапамаглі юрыдычнай кансультацыі, альбо наша інфалінія нешта падказала, нейкія пытанні. Калі мы кажам пра нашу школку, то праз яе прайшло ўжо больш за 2000 дзетак з Беларусі і Украіны. Гэта таксама проста выдатныя паказчыкі, пры тым, што дзеці працаваць з дзецьмі такімі гіперактыўнымі часамі не так проста. І у нас
у дні, калі ёсць заняткі ў школе, там просто все стаіць на нагах. Таксама у нас ёсць важныя накірункі. Мы падтрымлівалі, у нас ёсць праект па падтрымцы беларускіх і украінскіх ініцыятываў. Можна зарэгістраваць тут у Польшы арганізацыю, тому што мы ведаем, больш за 3000, здаецца, беларускіх НДА было ліквідавана ў Беларусі, і людзі хочуць працягваць сваю дзейнасць, і мы дапамагаем таксама ў гэтым. Вось, таксама ведаю, што зараз вельмі важны такі кірунак у школцы. Гэта тое, што дапамагаем дзеткам палітвязняў. Не так давно, дзякуючы вышэградскаму праекту, яны паехалі ў Чэхію на 2 тыдні, змаглі там адпачнуць, пахадзіць на арт-тэрапію. Таму вельмі такія важныя. Магчыма, ты больш раскажаш пра юрыдычны кірунак. Так, кансультацыя гэта не ўсё, што мы робім. Я думаю, усе ведаюць, што ЦБС займаецца адвакацыяй, і будзем тут шчыра казаць, што дзякуючы ЦБСу пачалася і магчымасць атрымаць гуманітарныя візы, магчымасць пазней працаваць па гуманітарных візах, таксама атрымліваць гуманітарны ВНЖ і польскі праязны дакумент бясплатна. Так, працы яшчэ вельмі шмат наперадзе, бо змяняць заканадаўства ў іншай краіне і адвакатаваць правы беларусаў вельмі цяжка, асабліва тады, калі змяняецца ўлада, але я лічу, што нам вельмі шмат удалося зрабіць за гэтыя 4 гады. Таксама вось зараз мы супрацоўнічаем з беларускімі медикамі, і мы пісалі пра тое, што нам удалося выбіць стаж для беларускага медыка, каб ён мог працягваць сваю прафесійную кар'еру ўжо ў Польшчы, а таксама займаемся іншымі справамі, пра якія часта мы не можам нават пісаць, але адвакатуем мы вельмі шмат, і магу сказаць, што вельмі доўга я думала, ці патрэбная юрыдычная дапамога пасля 4 гадоў беларусам, і ўсё ж такі вырашыла, што патрэбная, таму што сёння зранку глядзела на нашу статыстыку. Кожны месяц гэта 1200 кансультацый для беларусаў, таму было прынята рашэнне яшчэ пашыраць аддзел прававой дапамогі, і ўжо заўтра да нас далучыцца адвакатка Йоанна Скарыцкая, якая будзе займацца сямейным правам. Гэта вельмі класна будзе і для нашай школкі, таму што яна займаецца і правамі дзіцяці, і правамі сямейнымі, такімі як аліменты, разводы і так далей. То бок ужо з заўтрашняга дня можна да нас запісвацца да яе на кансультацыі. Вось, дарэчы, акурат такі з гэтай нагоды пытанне, відаць, можа быць, Антосю лепш будзе адказаць на яго, паколькі ты займаешься арганізацыйнымі справамі у тым ліку. Пытанне, я просто цытую, таму ёсць, што тут, наколькі тут адпавядае рэчаіснасці, не, табе лепш сказаць. Конечно. Добрый день, в котором часу реально дозвониться до оператора? Пытался общаться по e-mail, несколько дней нет ответа. На телефоне висел несколько часов, все операторы заняты, но телега обновляется. Вот яким чынам записаться, потрапить и так далее? Насамрэч, я хочу просто сказаць, што не ведаю, калі чалавек пісаў, вось, але да нас сапраўды прыходзіць вельмі шмат зваротаў. Часамі гэта бывае і па 100 зваротаў у дзень. Вось, і часамі просто тэхнічна не паспявае інфалінія на ўсё адказаць. У гэтай сітуацыі я бы просто прапанаваў лепш за ўсё напісаць у наш Telegram. Вось, ён паўсюдна пазначаны. Сёння яшчэ раз абноўлю паўсюдна ў нашых соцсетках, куды пісаць. Вось, і дачакацца адказу. У нас інфалінія стараецца адразу спраўдзіць, наколькі гэта такі пільны запыт, так, калі у чалавека нешта здарылася такое, што вось просто трэба зараз адказаць. Калі інфалінія бачыць, што запыт такі не пільны, так, што можна трошачкі пачакаць, то цягам звычайна 3 дзён максімум, мне здаецца, інфалінія у нас зараз адказвае. Я зараз вам распавяду жарт, бо мне тэлефануе на мой прыватны нумар, які мала хто ведае, журналіст.
і кажа, я такі-то так, журналіст. вот з гэтага месца попадробнее. Мне здаецца, мы наладзілі такія добрыя працоўныя адносіны, а я не маю вашага тэлегі нават не маю, не той ж телефон. Так. І тэлефануе гэты журналіст і кажа, што Вольга, а ў мяне акурат кансультацыя, але я часам бяру тэлефон, бо гэта можа быць суд, гэта можа быць управленне, вельмі часта трэба адказваць. І ён кажа, я вам напісаў, а вы мне не адказваеце. Пытаюся, скажите, калі ласка, калі вы написали? Ну, паўгадзіны таму. Ну, вось такі жарт, але трэба разумець, што у нас няма чат-бота. У нас ёсць 2 жывых чалавека, якія працуюць на інфалініі, якія у офісе дапамагаюць, напрыклад, запаўняць заяўкі, якія у офісе таксама прымаюць людзей. І яны часам не могуць адразу адказаць на телефон просто таму, што яны занятыя ў гэты час. І лепш за ўсё пісаць нам у Telegram, і у нас Антось вельмі часта, але думаю, што яшчэ часцей трэба пісаць пра тое, якія у нас правілы прадастаўлення дапамогі. То бок адказ можа быць ад 3 до 7 дзён, 3 дні, калі гэта вельмі пільная справа, да 7 дзён, бо часта людзі, напрыклад, пішуць «Добрый дзень», нам у Telegram, і ім адказваюць «Добрый дзень». Ну і ўсё, і вельмі цяжка. Напішыце, калі ласка, што вам патрэбна, і вам адкажуць, бо гэта зараз на інфалініі 1 чалавек, бо дзяўчына другая, яна ў адпачынку, і таму, ну, канешне ж, час можа быць больш доўгі, але трэба разумець, што гэта бясплатная дапамога, і калі звяртацца, напрыклад, нават у польскія медычныя там установы ці іншыя, то мы адказваем вельмі хутка, я так лічу, бо датэлефанавацца, напрыклад, запісацца да лекара можна тэлефанаваць 3 дні. Таму гэта бясплатная дапамога, і ўсе тэлефануюць, так? То бок хтосьці атрымлівае кансультацыю ў гэтым часе ад нашага кансультанта, ці хтосьці у кагосьці штосьці здарылася, ён перасякае мяжу зараз. І ну, просто калі адзін кансультант размаўляе па тэлефоне, то іншы не можа ўжо адказаць. Таму мы вельмі просім цярпеліва дачакацца, альбо просто напісаць у ЦБС Help у Telegram. Вось адразу наш СММшчык, дзякуй яму, даў у каментатарскую спасылачку на вось гэты ЦБС ніжняе падкрэсліванне Help. Калі ласка, так што вось пішыце туды, гэта будзе хутчэй і больш надзейна, на сабе праверана, чым пісаць на мэйл. Ну, тэлефанаваць не спрабаваў, шчыра скажу, але вось праз Telegram сапраўды лепш адказваць. Так, я хацеў бы азначыць, так, сапраўды у нас цалкам абсалютна бясплатная дапамога, як у школцы, так і ў юрыдычным дэпартаменце. І варта адзначыць, што зараз людзі, якія спрабуюць нажыцца на беларусах, просяць, напрыклад, за дапамогу у атрыманні міжнароднай аховы па 7 тысяч злотых, то бок амаль $2000. Прытым ЦБС цалкам бясплатна дае всю гэту дапамогу, таму, ну, як бы сапраўды. Гэта паняць і прасціць, што не адразу адказваем. Гэта, дарэчы, вось гэтыя словы, адказ на такія вось з'едлівыя каментары пра тое, што не можете без грантаў працаваць, вот без зарплаты не застаецеся ніколі і гэтак далей. Ну, сходите да юрыдычнага кансультанта просто так, вот кансультацый хапае по Варшаве, по іншых гарадах. Паглядзіце, колькі гэта каштуе, да прыкладу, а тым больш там, калі гэта юрыдычнае суправаджэнне нейкай справы, ну, потым будете гаварыць і выставляць прэтэнзіі, таму што сапраўды сутыкнуліся апошнім часам з тым, што з'явіліся вось такія памагатыя, якія за сур'ёзныя грошы выконваюць тую працу, якую ЦБС, хай можа быць вот не сёння на сёння, а сёння на паслязаўтра ці на наступным тыдні, але зробіць это бясплатна. Вольга, але ўсё ж таки, калі пачыналі вось менавіта з такога вузкага скіравання дапамагчы людзям сарыентавацца, там, куды ісці, што рабіць, якія дакументы там на карту побыта, там, ці там на абарону, ці яшчэ што-небудзь. Я так разумею, што з часам шырэй пачаліся і просьбы, і неабходнасці, і патрэбы. Куды пайшло, вось, што, якія пытанні яшчэ сталі актуальныя, і чым яшчэ сёння вот юрыдычна дапамагае ЦБС і вы асабіста?
Што тычыцца нашай дапамогі, то мы канцэнтруемся, аднак, на міграцыйным і бежанскім правам перадусім. Часам мы бярем яшчэ справы іншыя, але, на жаль, мы не можам узяць усяго, бо вельмі часта да нас звяртаюцца там і людзі, якія лечылі зубы і незадаволеныя, напрыклад, результатам, ці там, не ведаю, купілі кота, а ён там пол іншы і так далей. І вельмі часта... Гэта котка аказалася, да? ЦБС, памагі! Вельмі важна яшчэ таксама адказ на каментар, які быў, і мы таксама будзем гэтую інфармацыю публікаваць. Я, напрыклад, з'яўляюся юрыстам з 10-гадовым досведам у міграцыйным і бежанскім праве. Я валодаю усімі беларускай, украінскай, расейскай, польскай і ангельскай мовамі. Я працавала ў бізнес-аддзеле. У маёй камандзе працуюць юрысты, выпускнікі польскіх ВНУ. У нас адвакатка Марина Грищенко, яна здала у мінулым годзе адвакацкі экзамен і стала адвакаткай. Ну, я думаю, што не трэба распавядаць, колькі можа зарабляць адвакат, які валодае некалькімі мовамі. Да нас прыеднаваецца адвакатка, якая вядзе сваю асабістую практыку. Наш юрысконсульт Дамінік здаў экзамен і стаў юрысконсультам. Юрыдычныя паслугі вельмі дарагія, і вы сабе не можаце уявіць, колькі можа зарабляць адвакат, калі ён вядзе асабістую практыку. Таму, калі вы кажаце пра тое, што мы не можам без грантаў, мы можам без грантаў. Вельмі добра, я думаю, мы будзем функцыянаваць. Я думаю, нашмат лепш бы так, у разы просто бы зарабляла больш. Так, ну, я 2 месяцы таму я таксама пачала сваю асабістую практыку. Я магу сказаць, што тыя заробкі, якія ў нас ёсць у ЦБС, гэта вельмі малыя заробкі, таму вы можете паспрабаваць папіліць гранты і паглядзець, ці зараз дапамагаюць ввогуле донары беларусам і якая гэта дапамога. Таму вельмі шмат нашых адвакатаў і юрыстаў вядуць сваю практыку, а таксама супрацоўнічаюць з ЦБС, таму ёсць запіс на кансультацыі, так, бо яны не могуць дазволіць сабе працаваць толькі ў ЦБС, бо гэта невялікія заробкі. Вось, таму зараз мы канцэнтруемся больш на міграцыйным і бежанскім праве, бо гэта вельмі вялікая разбудаваная сфера права адміністрацыйнага. Таксама часам мы дапамагаем у справах крымінальнага характару, і вось зараз адкрываем сферу сямейнага права. Мы лічым сябе праваабарончай арганізацыяй, то бок дапамагаем беларусам бараніць свае правы ў адміністрацыйных органах. Таму у камерцыйных розных сферах мы не дапамагаем. Напрыклад, не ведаю, ці судзіцца з авіякампаніяй да нас звярталіся, ці я купіў джинсы ў краме і хацеў бы іх вярнуць, але яны не хочуць, каб я вяртаў. І вось такія, ну, гэта ўжо не праваабарона, так, гэта гэта сфера ўжо грамадзянская прававых стасункаў, таму мы дапамагаем, калі ёсць чалавек, так, у нашым выпадку беларус, украінец і адміністрацыйны орган. То бок ёсць дыспрапорцыя паміж гэтымі бакамі. Вось у такіх сітуацыях мы дапамагаем. Божая кароўка, вялікая падзяка ЦБС за падтрымку дзетак у школе, якая дае ім мажлівасць вучыцца і камунікаваць паміж сабою. Гэта вельмі важна для нас. Екатерина Марэцкая, дзякуй ЦБС за дапамогу атрымання міжнароднай аховы. Вы супер. Михаил Гройсман. Что касается вашей хваленной международной защиты, ее же получают очень немногие, в основном только дополнительную защиту, и потом чуть ли не годами ожидают помощь по интеграционной программе. Ну так что откажите зараз вось за усю ужонт увесь по справах цудаземцаў, чаму так мало международную оборону атрымліваюць? Гэта пытанне я ўздымаю ўжо 4 гады. Яшчэ з першым прававым саветнікам Светланы Ціхановскай па прававых пытаннях мы звярталіся ва ўпраўленне.
і ёсць такое палітычнае рашэнне, каб беларусам выдаваць дадатковую ахову, а не статус уцікача. Але хто хоча статус уцікача, калі ласка давяртайцесь да нас, мы можам абскарджваць такія рашэнні. То есть вот просто падрабязней дадзены момант, тут ёсць некалькі крокаў. Вы падаеце, вырашае ўжо спецыяліст, ну, в смысле, так. Польскі бок вырашае, што яны вам прапануюць, які від абароны. Калі вы не задаволены, вы можете абскардзіць гэта рашэнне з дапамогай ЦБС. Так, усё так. Калі чалавек падае заяўку, інспектор паводле матэрыялаў прыкладзеных і доказаў вырашае, ці гэта будзе статус уцікача, ці дадатковая ахова, і чалавек можа выказацца, ці дадатковыя доказы дадаць, але, ну, як я ўжо казала, гэта палітычнае рашэнне ў Польшчы, каб беларусам выдаваць дадатковую ахову. Таму трэба змагацца за свае правы, і мы заўсёды, вось ніхто не можа сказаць, я заўсёды кажу, што беларусы павінны абскарджваць рашэнне. Мы заўсёды прапануем такія магчымасці, і я думаю, што ўжо там некалькі дзесяткаў рашэнняў мы абскардзілі, і людзі атрымалі статус уцікача, а ніводнага ні рашэння не было, каб засталася дадатковая ахова. Таму, на жаль, мы не можем паўплываць на польскія органы, як ім вырашаць і выдаваць рашэнні на палітычнае рашэнне. Што тычыцца інтэграцыйнай дапамогі, так, сапраўды ёсць такая праблема, таму што зараз грамадзяне Украіны таксама звяртаюцца па міжнародную ахову і яе атрымліваюць. І проста сацыяльныя працаўнікі не могуць столькі спраў прыняць адразу. Таму гэта пытанне, каб больш фінансаваць сферу міграцыйнага права. Ну, мы ўжо вельмі шмат з вамі з Міцер пра гэта размаўлялі, што і ва ўпраўленнях ваеводскіх трэба фінансаваць, і ў сацыяльнай сферы трэба фінансаваць, але ж толькі, ну, мы тут госці. Таму на жаль, не заўсёды можам паўплываць, якія падаткі будуць што фінансаваць. Вось трэба інфармаваць польскае грамадства, ну, таму што, напрыклад, польскія грамадзяне думаюць, а навошта нам фінансаваць сферу міграцыйнага права, яна ж нас не тычыцца. А калі ваявода, напрыклад, атрымлівае 17 мільёнаў штрафаў са скаргаў іншаземцаў, ну, хто будзе плаціць? Ну, польскія падатнікі. Вось, і трэба іх інфармаваць, і я, напрыклад, гэта раблю, пішу аб гэтым на сваім лінкедыне. Але ж мяне адной мала, так? Трэба, каб усе распавядалі, якая сітуацыя зараз у міграцыйным праве, што тычыцца гэта ўсіх, не толькі гэта тычыцца і бяспекі Польшчы, бо, напрыклад, хтосьці можа быць агентам КГБ, які падаў заяўку на міжнародную ахову і будзе перабываць у Польшчы 6 месяцаў, пакуль там хтосьці не паглядзіць яго справу. Таму гэта пытанне наша агульнае, так? Гэта не пытанне толькі ЦБСу. Я бы яшчэ дадаў. Я думаў, што Воля пачне са сваёй звычайнай фразы, а я вырашыў яе тады дадаць, раз яна не сказала. Міжнародная ахова дзеліцца на два віда аховы. Статус уцікача і дадатковую ахову. Таму, як бы, дадатковая ахова, яна ж таксама з'яўляецца відам міжнароднай аховы. І насамрэч для беларусаў вельмі і вельмі добрая сітуацыя. У Польшы 98% людзей атрымліваюць станоўчыя адказы. Паглядзіце проста на Швецыю, дзе выдаюць 3% станоўчых адказаў для беларусаў, астатнім адмаўляюць. Таму... Але ж трэба паскардзіцца на тое, што не ўсё так добра, але можа быць лепш. Ну, лепш то можа быць, але памятайце, што тут таксама вельмі насамрэч добрая сітуацыя, і мы, думаю, спрычыніліся да таго, што яна такая... Даку піша: Вольга лепшая, дзякуй за працу. Ну, дзякуй за працу у любым выпадку. Вот... Усё астатняе, хаця то, што выбітна працуе служба, гэта магу пацвердзіць асабіста. Вольга, але я ведаю, што апроч вось гэтай нагрузкі, гэтых накірункаў, гэтай працы, вы яшчэ, не ведаю, як на сёння, але пэўны час уваходзілі ў розныя там камісіі, там ці як яно правільна называлася, і каб вот гэтую тэму змены польскага заканадаўства на карысць беларусаў прасоўваць, дамагацца, дабівацца.
што атрымалася дабіцца за гэты час, якіх зменаў, якіх паляпшэнняў? Ну так, мы з Крысцінай Ріхтар амаль 2 гады ўваходзілі ў працоўную групу пры Міністэрстве ўнутраных справах. Яшчэ дагэтуль мы пісалі рэкамендацыі для офіса Святланы Ціханаўскай, і гэта напрамую паспрыяла магчымасці і атрымліваць гуманітарныя візы ў такой колькасці, якія яны былі выдадзены. Гэта ўжо не ведаю, больш за 100 000 хіба. А таксама Святлана Георгіевна перадавала нашы рэкамендацыі напрамую прэм'еру, тады яшчэ прэм'еру Маравецкаму, і з'явілася магчымасць працаваць паводле гуманітарных візаў, бо дагэтуль такой магчымасці не было. Пазней такія гуманітарныя візы беларусы атрымлівалі ў Польшчы. Гэта быў прэцэдэнт такі, таму што няма такой магчымасці, не было і ўжо, думаю, не будзе. Беларусы, якія прыехалі з Украіны, змаглі атрымаць візы ў Польшчы, перабываючы ўжо ў Польшчы, а паводле такіх візаў у спрошчанай легалізацыйнай працэдуры атрымліваць гуманітарнае ВНЖ. І калі я распавядаю іншым іншаземцам, з якімі працую, што беларусы могуць атрымліваць ВНЖ, паводле якога яны прыкладаюць толькі заяву, фотаздымкі і пашпарт, яны ў шоку, бо там часам больш за 50 дакументаў трэба дадаць, а беларусы атрымліваюць у спрошчанай працэдуры. А таксама нам удалося паспрыяць таму, каб польскі праязны дакумент атрымлівалі ўсе беларусы, бо трэба падкрэсліць, што раней такія дакументы маглі атрымліваць толькі іншаземцы, якія маюць бестэрміновыя віды на жыхарства, напрыклад, доўгачасовы рэзідэнт, сталы побыт ці дадатковая ахова. А зараз усе беларусы, якія маюць віды на жыхарства. Канешне ж, часта беларусы крытыкуюць, што не ўсё атрымалася, бо толькі на год выдаюць, але трэба сказаць, што, напрыклад, грамадзянам Украіны ввогуле не выдаюць. То бок толькі тыя, хто мае доўгачасовыя віды на жыхарства. Таму гэта і так вельмі вялікі крок. Таксама кошт гэтага дакумента 350 злотых, а грамадзяне Беларусі яго могуць атрымліваць бясплатна. Таму і вельмі розныя іншыя справы нам удалося прыцягнуць увагу і да тэрмінаў разглядання спраў. Мы зараз выграем вельмі шмат справаў па доўгаму разгляданню легалізацыйных спраў, і беларусы атрымліваюць кампенсацыю. То бок вельмі шмат працы было зроблена нашай камандай, і гэта не толькі кансультацыя, але таксама і прадстаўленне ў судзе, і многія змаглі легальна перабываць нават з нелегальнага ўжо перабывання неўдакументаванага. Пытаюцца тут, што можа быць добра было б, каб была нейкая створаная база, бібліятэчка шаблонных дакументаў тых жа панаглений. Ну вот я адкрыў дзеля цікавасці тэлеграм-канал Цэнтра беларускай салідарнасці. Тут шмат парадаў з распісанымі, такія вось карткі просто ёсць, калі што, як трэба дзейнічаць у тым ці іншым выпадку. Але вот калі сапраўды анкету пэўную, якую табе трэба, каб не браць яе на месцы, на там не запаўняць, не што-нибудь вот так вот дзесьці скачаць можна з інструкцыямі, як запаўняць? Ну, у нас ёсць цэлыя падручнікі, насамрэч, дзе даволі падробна распісаныя ўсе пытанні. Там можна знайсці адразу прыклады запоўненых дакументаў. Я, шчыра кажучы, не пагаджаюся з тым, што трэба, напрыклад, панаглення, бо кожная справа вельмі індывідуальная. Калі чалавек не данёс дакументы, ніхто не паглядзеў у матэрыялы справы, і ён унёс панагленне, так? Орган можа выдаць рашэнне, але яно будзе негатыўнае. Таму лепш запісацца на юрыдычную кансультацыю, паглядзець сваю справу, паглядзець матэрыялы справы, і тады ўжо за дапамогай юрыста унесці панагленне. Бо людзі думаюць, што гэта ўсё-такі шаблонна.
мы перакладзем панаглення это абскарджванне типа патрабаванне скарга, каб выдалі у тэрміне рашэнне. Таму гэта не заўсёды так, як людзі пазней вяртаюцца да нас і кажуць: вось вы нам даслалі там шаблон нейкі і я тут у такой сітуацыі. Ну то бок мы можам, гэтыя шаблоны ўсе ёсць на сайтах, напрыклад, але гэтага вельмі шмат. Яшчэ раз можа скажу аб тым, што міграцыйнае права гэта найбольш разбудаваная сфера адміністрацыйнага права. Таму вельмі цяжка было б сабраць усе дакументы, якія б чалавек мог патрабаваць, але ж вы ж бачыце, што людзі іх не знаходзяць і нават не знаходзяць, як да нас запісацца. Таму яны і так будуць а дзе мне гэта знайсці? Вось. Таму лепш напісаць на нашу інфалінію і паразмаўляць з чалавекам, з нашым спецыялістам, ці мне гэта патрэбна панагленне, ці у маёй канкрэтнай маёй сітуацыі індывідуальнай я магу зараз яго ўнесці. Літаральна одна суперкаротенькая гісторыя, мне здаецца, яна такая характэрная. Я не так даўно быў у цэнтры, значыць, прыйшоў на нашу інфалінію, і тут да іх урываецца чалавек, і яму адразу кажуць: мы ж, добрый дзень, мы ж ужо размаўлялі з вами, што мы не займаемся крымінальным правам, вось вы можете туды звярнуцца. А гэты чалавек адразу з парога пачынае: ну пачакайце, я сам трошки разумею, я вам зараз все патлумачу. Ну і то бок, ну сапраўды, вось людзі часто такі перакананы, што все так вельмі проста, што ну мне тут толькі адно трошачкі удакладніць, а там можа быць столькі нюансаў, што ну просто чорт ногу зломіць. Ну што ж, на жаль, трэба завяршаць нашу размову. Якія планы, якія перспектывы, якія цяжкасці? Планы такія, што думаю, што мы будзем пашыраць нашу юрыдычную дапамогу і, напэўна, яе будзем працягваць. Нават статыстыка кажа пра тое, што наша дапамога будзе далей патрэбная, бо мне так трошки падаецца, што цэнтр беларускай салідарнасці гэта не заўсёды пра салідарнасць і падтрымку. Гэта трошки пра партнёрства, трошки пра грамадства беларускае у будучай Беларусі, бо, на жаль, у нашай краіне так сталася, што частка грамадства будзе выхавана тут, у Польшчы, і якая прынясе з сабой еўрапейскія каштоўнасці, дэмакратычныя каштоўнасці. І вось у нас ёсць праекты па падтрымцы ініцыятываў, і мне падаецца, што больш стратэгія наша будзе такая, каб накіраваць не толькі падтрымку, але супрацу і партнёрства і любоў, перш за ўсё, такую любоў беларусаў адзін да аднаго. То бок мы хацелі просто, каб беларусы разумелі, што яны не слабыя людзі, якія прыходзяць да нас па падтрымку, якія там не могуць нічога самі зрабіць. Мы ведаем, што вы можаце, але мы для таго, каб палепшыць вашу сітуацыю, каб вам было больш прасцей тут. І пра гэта кажуць нашы ініцыятывы, якія з'явіліся у цэнтры беларускай салідарнасці і зараз ужо такія незалежныя, самастойныя. Таму я думаю, што, канешне ж, цяжкасць першая это будаваць грамадства беларускае вельмі цяжка, але я зараз бачу, як людзі змяняюцца, яны з такой вывучанай ужо там, што ЦБС, гэта там амбасада ці штосьці такое, мы прыйдзем па пашпарты, зараз людзі ўжо больш самастойныя, яны больш адказваюць за сябе, і гэта вельмі класна. І вось я б хацела працаваць у такім, не то, што там ЦБС, там вы тое зрабіце, вы тое, добра, каб вы гэта зрабілі, а чым мы можам вам дапамагчы? А можа мы будзем супрацоўнічаць? А можа, якое партнёрства? А можа мы штосьці самі зробім, каб было лягчэй? Можа, якую інфармацыйную падтрымку надамо? Таму для мяне ЦБС у будучыні гэта арганізацыя пра партнёрства, пра сяброўства і пра супрацу грамадскай супольнасці Беларусі, якая, ну, я думаю, што усе гэтыя актывісты, эксперты, яны вярнуцца ў новую Беларусь, якую будуць будаваць паводле таго вопыту і ведаў, якія яны тут здабудуць, а мы будзем ім дапамагаць, каб яны мелі такую магчымасць. Ольга все вельмі класна сказала, я яе
цалкам падтрымліваю і хацеў сказаць, што у гонар нашага дня народзін вы можете зрабіць донат нашай арганізацыі. Інфармацыя ёсць на нашай Ну, солідарнасць можа быць за вас так, не толькі, да, не аднабаковая, а з розных бакоў. Вось таму будзем удзячныя, усе гэтыя грошыкі пойдуць на развіццё цэнтра, на школку, на наш юрыдычны аддзел. Таму будзем удзячныя. Максим піша: вялікі дзякуй за працу, мне дапамаглі, мне таксама далучаюся, вялікі дзякуй. Я думаю, што і тыя тысячы беларусаў, якіх таксама дапамаглі, большай, меншай ступені, больш незадаволеныя, менш задаволеныя, но справа ў тым, што сапраўды імкнуліся дапамагчы па меры магчымасцяў усім, хто звяртаўся. Хай можа не з першага разу, но але тым не менш дзякуй за тое, што вы ёсць. Центр беларускай солідарнасці, Ольга Добровольская, Антон Жукаў, Зміцер Лукашук. До сустрэчы і жыве Беларусь. Жыве вечна. Жыве.